Ну што, прывітанне мае шаноўныя. Сёння мы пачынаем з вамі новую серыю па Construction сімулятару. Паехалі. Калі вы памятаеце, мы з вамі працягваем нашу культурную экспансію па гэтаму гораду. І ў нас на чарзе трэцяя задача. Таму безадкладна пачынаем і ляцім на мід. Як заўсёды пад нармалёвую музыку. Паехалі. Так, хуценька дабрались. Зараз припаркуемся толькі і паразмаўляем з нашым працадаўцам. You came at just the right time. Some construction workers uncovered medieval armaments while they were working at this site. When I briefly assessed the finds, I noticed some correlations with our monastery artifacts and could hardly believe it. It's the sword of the knight on the monastery. These insignia leave no room for doubt. He must have carried the damsel from the monastery here, under cover of night, and then he was probably besieged while defending her from attackers. Since the restoration work has already been completed, we will erect the knight's statue that we found in the monastery here, in the spot where he left his last traces. After all, he's part of the city's history, even if we still don't really know what happened here. Круто, мне падаецца, гэта вельмі цікава. Будзем шукаць меч рыцара. Што гэта ў нас тут чырвонае такое? Так, я так разумею, гэта патрэбен кран. Правда? Давайте спраўдзім. Так, ёсць. Ці такі. А потым што? А потым нічога. Потым будзе потым. Давайте пачнем.
Нарешті. Так, наступне. Гэта трэба, я так разумею, направіць на гэтую трубу. Тое, што мы зараз... Куды? Тое, што мы зараз дасталі з зямлі, нам трэба пакласці новую, адрамантаваную. І дзе яно? Я так разумею, нам трэба ехаць на нейкі завод. Чакайце. Так, трэба купіць яе спачатку у дылера. Ідзем да дылера. Нідзе ён тут быў, мне падаецца, вось ён. І вось гэтая труба. Больш нічога не трэба. 4 нешта такое будзе патрэбна потым яшчэ. Давайте адразу купім. І хіба што з гэтым усё. Добра. Ляцім да гэтага дылера. Опс, чакайце. Молоток. Вяртаемся ў кабіну, паехалі. Выдатна все атрымалася. Трэба зараз забраць усю тэхніку і асвабадзіць гэтую прастору. Так, добра. А вось і нашыя грошыкі. Ага, зараз трэба, я так разумею, прывезці зямлю. Так. І дзеля гэта... А не, зямля ўжо тут. Нам трэба проста сюды ці то бульдозерам, ці то экскаватарам яе скінуць. Давайте паглянем. Глянем на... Ага. Wheel loader. Ні першае, ні другое. Так, у нас жа ёсць пагрузчык, я забыўся. У нас жа ёсць пагрузчык з вялікім каўшом. Так, вось ён. Бяром. Тэлепартуемся адразу на месца працы. Готово. Так, зараз пад'едзем і пачнем працу. Паехалі.
Ух, нарэшце. Гэта было доўга. Освобождаем пляцоўку. Так, добра. Ух. Так, што нам трэба наступна зрабіць? Нам трэба зрабіць... выраўняць, я так разумею, бульдозером. Так і ёсць бульдозер. Потым трэба яшчэ прывесці гравій і укампактаваць яго. Добра. Шукаем наш бульдозер. Памятаю, купляў. Так. Пераносімся адразу на пляцоўку. Карацей, вы ведаеце, што далей. І ёсць 100% добра. Цікаем адсюль, як заўсёды. Трэба асвободзіць пляцоўку і прывесці гравій. Ман тут? Ман тут. Паехалі за гравіем. І готове. Супер. Гэта лепей тут выгрузіць, каб не возіць з сабою. Выдатна. Як заўсёды, асвободзіць пляцоўку. Асвободзілі. І зараз трэба укампактаваць. Дзеля гэтага нам трэба перасесці кампактоўшчык. Вось ён. Перанесціся адразу на новае месца. Так, і працягнуць.
Добре, глядіться, як отрималося. Виключаємо. Виключаємо. Так. О, я ведаю, для чого гэтай дыркі зроблены. Так, не, нам трэба яшчэ іх паглыбіць. Ну куды ж без экскаватара? Так не бывае, правда? Так, яго адразу на место працы. Поехали. Гэта было смешна. Цікава. Пераносімся. Няхай тут і застаецца. Не. Трэба лепш яго паставіць на склад адразу. Бо мне падаецца, ён больш тут нам не будзе патрэбны, правда? Ну, камеры, давай не будзем дурыць галавы. Так, а зараз нам трэба што? Трэба перавесці палеты з раслінамі. А дзеля гэтага мне патрэбен мой ман. Ну, куды? Давай, вось. Так, на мане мы перамяшчаемся адразу ў краму. І падбіраем, лепш, мне падаецца, назад. І падбіраем нашыя расліны.
Ура! Кампануем наш кран. Складываемся у другі. Як это? Режим. Выходим. Ой, холерная камера. Распаковка. Звальняем место, якое займаем. Так, это что такое? Ой, бозі. Так, все равно потребен кран. Я амаль что не выехал. Поехали. Ну, нарешті. Не самая приємна праця, щиро кажучи. Але нема що робити. Так, Wooden Crate. Это что такое? А ну-ка. Описание колесочка. Треба нечто привезти, так. Ну, в таким випадку поехали.
Треба зараз розпакувати. Не розпаковуємо. Давай. Не ленися, обтягнися. Просить убрать нашу морду отсюда. Ну, не будем перешкоджать. Приберемся, так и быть. Так. Тут что такое? А где эта статуя? Чекайте. И она что, в коробце? Не бачу, где она? Так, она там. Ой, гульня. Давайте. Готово. Так, прибрать свой сраку отсюда. Как не было нас видать, не было чувать. Что у нас еще? Бульдозер. Бульдозер стоит на территории. Где ты, бульдозер, родненький? Вот ты. Все, задоволены? Задоволены. Дороженький наш директор, ми скончили свою працю. Кольки одвалішно? This has become a beautiful place of remembrance. Thank you. You're I am welcome. glad that people can learn more about the past of their city. We still don't know exactly what happened, but the Knight's statue has finally found its place. This way, the Knight's story can be rediscovered by many people every day, and maybe it will even lead them to our museum. Давай грошики. Все это пригоже. А грошики где? Ай-яй-яй. Ви тільки поглядите, як яно виглядає уночі. Що ти? Гэта мы зрабілі. Хе-хе-хе. Адзін я толькі не разумею, што гэта за рыцар такі. Ну, і халера з ім. Галоўнае, каб людзям падабалася, правда? Грошыкі мы атрымалі, слухайце, малыя грошы нейкія атрымаліся. 200 тысяч. Ці плюс-мінус. Каля таго. Ну, у такім выпадку, лічу, што на гэта можна скончваць. Бягучая серыя ўжо падышла к канцу. Зараз я вам толькі пакажу, як працуе ў гэтай гульні асвятленне. Трохі жудасці наганю. Да стой ты на месцы, чалавек. О, выдатна проста. Гэта вам па вантробах, распрацоўшчыкі, каб вы паглядзелі і трохі жаху сабе успрынялі, каб кашмарыкі пасніліся вам сёння ноччу. Як я і сказаў ужо, мы скончваем. Дзякуем вялікі за прагляд, ставьте падабайкі, подписывайтесь на канал. І да сустрэчы ў наступным відэа. Пакуль.